Вітаю, шановне господарство. Гутарить ми сьогодні будемо з Валентином Стефановичем, намісником старшині правооборончого центру «Вясна», Юрієм Чаусовим, юристом-політологом Асамблеї урядових демократичних організацій. Добрий день. Вітаю вас. Одразу возникає питання, хто такі правооборонці і кого вони боронять. Для початку давайте поглядим відео, снятое на одним з ринка у Мінську, і довідаємося, що про це думають прості люди. Которая права защищает? Ну, защищает, которые права народа, я так понимаю. А что это такое? Что-то вы правозащитники, но ну, права свои защищают, наверное. А ведь мы кто защищает? Права граждан. Ну, люди, которые защищают права человека. Типа, чтобы занимались правами, чтобы человека, как защитить человека, как он, его, допустим, насчет работы, цен, там всего, правозащитники. Люди, которые отстаивают права других людей. Правозащитники – это люди, которые, скажем, действительно защищают наши права какие-то. Люди, которые защищают, я так понимаю, права, прежде всего, человека. Таких граждан всех. А права конституционные, предусмотренные законом Республики Беларусь. Они более активнее должны относиться к людям, расспрашивать их как, что. А так они с бумаги напишут, что им вздумается, и все. Так они ничего не делают. Конечно же, рабочий люд, который работает. Наверное, каждого человека, чьи права нарушаются. Василий Николаевич, здравствуйте, забирали? Я думаю, что всех людей должны защищать. Человек это звучит гордо. Граждан Республики Беларусь в данном случае, ну, поскольку мы в этой стране. Ну, или вообще любое другое, если там правозащитники тоже. Ну, вообще люди информировать сначала должны граждан наших, да, о том, чтобы они хотя бы знали свои права. Потому что на сегодняшний день очень невысокая, ну, информированность, так скажем, граждан своих каких-то прав на работе, со здоровьем, с отдыхом каким-то. Поэтому люди, которые являются правозащитниками, они должны быть информированы, соответственно, юридически образованы и давать информацию людям по поводу, ну, вот этих прав, их соблюдения, гарантий, защиты. Таким образом. Ось отримливается, что правооборонцы – это люди, которые боронят тех людей, что трапили в безвыходную ситуацию. Юрій Вікторович, скажіть, калі ласка, ці так гэта? І каго павінны абараняць правабаронцы? Нават ужо ў гэтым сюжэце прагучала некалькі сапраўды важных адзнакаў, дачыненні да ролі і функцыі правабаронцаў у грамадстве. Сапраўды, правабаронцы бароняць тых людзей, якія сутыкнуліся са складанымі сітуацыямі. Але я б дадаў да таго, што прагучала. Заўжды гэтыя сітуацыі звязаныя з канфліктам паміж асобай і дзяржавай. Правоборонцы боронят людей, которые сутыкнулися с державной уладой и отчувают, что держава их правы порушает. А какое ваше меркование по этому питанию? Мне так само подается, что громадяне, которые были опытаны в этом сюжете, в принципе, дали довольно емистое значение, кто такие правоборонцы. Мне особисто сподавалось выказывание одного человека, который сказал, что это ты, кто боронит всех людей. Это сапраўды вельмі важна адзначыць, што мы баронім усіх людзей, незалежна ад таго, хто яны. То есть, незалежна ад таго, чые правы парушаны. Ці гэта актывісты апазіцыі, ці гэта крымінальныя злачынцы, якія сядзяць у турмах. І абсалютна не важна, як гэта асоба характарызуецца. Самым важным тут момантам з'яўляецца то, што былі парушаны іх правы. Адкажыце, калі ласка, на такое пытанне. Каго можна лічыць праваабаронцамі? Есть такой документ Организации Объединенных Наций, который мы коротко называем «Декларация про правооборонцев». Согласно этой декларации, правом заниматься правооборонной деятельностью владеет каждый человек. В неком смысле мы можем сказать про право на правооборону. В принципе, это правооборонные организации, значит, организации неурядовые, журналисты, профсоюзы, любые громадские институции, каждый человек может собирать и распространять информацию про права человека, что, власно кажучи, и является сердцевиной правооборонной деятельности. А прочь того, есть питание до деятельности державных органов. Державные органы правооборонными в чистом выгляде являться не могут. Конечно, мы звертаемся у суд по обороне своих прав, мы звертаемся у прокуратуру по обороне своих прав. Але гэта все дзяржаўная ўлада, якая мае і іншыя функцыі.
Сярод дзяржаўных органаў асаблівае месца ў дачыненні да праваабароны займаюць так званыя нацыянальныя інстытуты па правах чалавека, якія створаныя практычна ва ўсіх дзяржавах свету зараз. Гэта так званыя амбудсмены, упаўнаважаныя па правах чалавека. Вось у іх іх можам назваць дзяржаўным праваабарончым інстытутам, таму што яны займаюцца толькі абаронай правоў чалавека ў межах дзяржаўных структураў. На жаль, у Беларусі на дадзены момант такога інстытута няма. Хоць паводле дэкларацыі нашай дзяржаўнай улады планавалася стварэнне такога інстытута яшчэ ад 2001 года. Сапраўды ёсць вызначэнне, хто такія праваабаронцы ў гэтым дакуменце ААН, дэкларацыя праваабаронцах. Дзе сказано, что каждый имеет право обороняць правы человека альбо индивидуально, альбо в группе особо. То есть мается на увазе, что правоабаронцы могут дзейнічаць як індывідуальнай якасці, так і аб'ядноўваючыся ў цэлыя правоабарончыя арганізацыі. Вось. Але я дадаў бы, напэўна, ещё больш шырокім такім агульным кантэксце, што для мяне правоабаронца гэта ещё той, хто вызнае прынцып універсальнасці правоў чалавека. Я маю на увазе тое, што мы калі гаворым пра праваабаронцаў, гэта азначае, што праваабаронца не мусіць рабіць ратацыі і казаць, што гэтыя правы больш важныя, гэтыя правы менш важныя. І тое, што праваабаронца вельмі часта гаворыць рэчы непапулярныя, якія могуць не падтрымлівацца большасцю грамадства, альбо могуць не падтрымлівацца дзеючай уладай ці некімі палітычнымі сіламі і плынямі, паколькі праваабаронца ён не мусіць клапаціцца пра нейкі свой уласны палітычны рэйтынг і капітал. В прынцыпе, складнік праваабарончую могуць мець і палітычныя партыі, і палітычныя дзеячы, і палітычныя рухі. Але мне здаецца, што якраз такі праваабаронцы непажадана, каб мелі палітычны складнік у сваёй дзейнасці. Таму мне падаецца, што я б канкрэтызаваў гэта паняцце від дзейнасці ещё і такімі вось праваабарончымі падыходамі да такой дзейнасці. Я таксама бы дадаў па гэтым пытанні, бо яно сапраўды вельмі цікава. Ёсць арганізацыі, якія маюць праваабарончую місію як асноўны складнік у сваёй дзейнасці. Это ў чыстым выглядзе праваабарончай арганізацыі. Але ёсць структуры, якія бароняць інтарэсы. Напрыклад, гэта групы меншасцяў. Напрыклад, гэта прафсаюзы. Напрыклад, гэта тыя ж палітычныя партыі, якія баронячы інтарэс час ад часу звяртаюцца да абароны правоў чалавека, таму што правы чалавека гэта таксама частка шматлікіх інтарэсаў, якія ў людзей ёсць. І, напрыклад, мы маем такую арганізацыю, як Беларуская асацыяцыя журналістаў, якая, здавалася, выконує функцію такого прафсаюза для супрацоўнікаў медыяў. Яна бароніць інтарэсы прэсы, СМІ, канкрэтных журналістаў. І менавіта праз тое, што ў Беларусі складаная сітуацыя з свабодай распаўсюду інфармацыі, са свабодай слова, дзейнасць бажа, я магу сказаць, адсоткаў на 80 робіцца дзейнасцю праваабарончай арганізацыі. Калі б у Беларусі сітуацыя з свабодай медыяў, са свабодай слова была б лепей, напэўна, БАШ у меншай ступені быў бы ангажаваны ў праваабарончую дзейнасць, а займаўся адстойваннем карпаратыўных інтарэсаў вось гэтай канкрэтнай групы інтарэсаў. І тут атрымліваецца такая сітуацыя, што ў дзяржаве чым горш сітуацыя з правамі чалавека, тым больш абарона правоў чалавека робіцца справай ўсё большай і большай колькасці суб'ектаў. Рэлігійных арганізацыяў, прафсаюзаў, арганізацыяў меншасцяў. І, уласна кажучы, зараз у Беларусі любая грамадская арганізацыя, якая звязана з сяброўствам нейкай супольнасці людзей, робіцца праваабарончай, так ці інакш. Паколькі ў законе напісана, што грамадская арганізацыя бароніць сваіх сябраў. Пакуль што запісана, восень яны гэта прыбіраюць. Такое пытанне, калі з'явіліся праваабаронцы і каго можна лічыць першым праваабаронцай? Цікавае пытанне, мы, дарэчы, яго задаем на беларускіх праваабарончых школах для моладзі, калі робім такі ўводны занятак, разміначны. І можам адзначыць, што нашы слухачы школу вельмі трапна адзначаюць перадумовы для з'яўлення праваабарончага руху. Мы не маглі б казаць пра праваабарончы рух, калі б не было развітой сістэмы права, сістэмы правового рэгулявання. Пра правы чалавека нельга размаўляць у адрыве ад ідэяў гуманізму і узняцця чалавека як вышэйшай каштоўнасці на грамадскі парадак дня. Пра правы чалавека нельга размаўляць у сітуацыі, калі няма дзяржавы, альбо калі жыццё грамадства рэгулюецца не дзяржаўнымі інстытутамі, напрыклад, рэлігійнымі інстытутамі,
інстытутамі звязаны з родаплеменнымі стасункамі і гэтак далей. Але абарона правоў чалавека гэта заўжды канфлікт паміж дзяржавай і грамадзянінам, паміж дзяржаўнай уладай і індывідам. Правабаронцы з'явіліся тады, калі сітуацыя ў стасунках паміж моцнай дзяржаўнай уладай і індывідам перайшла на ўзровень вельмі моцных канфліктаў, калі з'явіліся дзяржавы абсалютыскія, калі з'явіліся дзяржавы таталітарныя, і тады менавіта паўстае пытанне пра некія інстытуты абароны індывіда ад свавольства дзяржаўнай улады. Таму мы можам казаць пра тое, што перадумовы для з'яўлення абароны правоў чалавека былі гістарычна вельмі даўна. Гэта прававыя, філасофскія, рэлігійныя перадумовы. Але з'яўленне самога праваабарончага руху гэта ўсё ж такі з'ява новага часу. Абарона правоў чалавека на міжнародны парадак дня была ўнесеная толькі пасля Другой сусветнай вайны, і вельмі паказальна, што гэта адбылося акурат пасля Другой сусветнай вайны, калі адбыўся такі самы страшэнны канфлікт паміж тымі сіламі, якія хаця б толькі на словах, але вызнавалі каштоўнасць кожнага чалавека, і тымі сіламі, якія апріорі ў сваёй ідэалогіі ставілі, што людзі ад нараджэння з'яўляюцца нероўнымі. І вось паказальна, што тыя дзяржавы, якія, некаторыя з іх былі дэмакратычныя, некаторыя былі таталітарныя таксама, яны знайшлі ўсё ж такі нейкі агульны пункт гледжання на прыроду стасункаў індывіда і дзяржавы, што правы чалавека ёсць і гэта трэба абараняць. Пасля Другой сусветнай вайны з'явілася Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, якая стала актыўна займацца абаронай правоў чалавека ў свеце. З'явілася ўсеагульная дэкларацыя правоў чалавека, а ў ейнай назве, вось гэтае слова ўсеагульнае, яно вельмі істотна, яно падкрэслівае універсальны характар правоў чалавека як сусветнай каштоўнасці. І паступова развівалася вось гэтая міжнародная сістэма абароны правоў чалавека. У некаторых краінах на нацыянальным узроўні абарона правоў чалавека з'явілася трошкі раней, некаторых пазней. Але сусветны рух у абарону правоў чалавека гэта пасля Другой сусветнай вайны, і мы можам казаць, што вось такі марудны характар развіцця абароны правоў чалавека, ён таксама мае прыкметы такой паступовасці, паслядоўнасці. Гэта таксама залог таго, што ў праваабарончым руху ўлічваюцца інтарэсы розных культураў, розных цывілізацый, проста гэта складана узгадніць. Вось паступова спачатку прызнаюцца правы чалавека як каштоўнасць, пасля замацоўваюцца юрыдычным чынам, пасля на дзяржаву накладаюцца ўсё большыя і большыя абавязкі і з'яўляюцца механізмы абароны правоў чалавека. Гэта развіваецца паступова і таксама паступова развіваецца рух у абарону правоў чалавека, ўсё больш і больш людзей займаецца абаронай грамадзянскіх правоў, канкрэтных правоў і свабодаў ці больш шырокіх інтарэсаў грамадства. Я думаю, што я цалкам згодны з тым, што сказаў Юрый. Думаю, што першымі праваабаронцамі можна было б назваць тых філосафаў-гуманістаў, якія якраз такі і фармулявалі думку пра тое, што чалавек ёсць найвышэйшай каштоўнасцю. Ну, той жа ж рэфарматарскі рух можна згадаць, які быў у Еўропе в свой час, калі менавіта тады пачалі казаць пра чалавека як найвышэйшую каштоўнасць. Ось. Но то быў самы першы праваабаронца, сказаць складана, але вот то, што адно з першых ахвяру палітычна матаванага пераследу был Ісус Христос, напэўна сказаць можна. Паколькі быў ён асуджаны Понцыем Пілатам і тагачаснымі ўладамі, менавіта за свае погляды і перакананні быў укрыжаваны і можна сказаць, што быў падвергнуты смяротнаму пакаранню. Ось, так што першая ахвяра якраз такі вядома. Ну а праваабаронцу, напэўна, на той момант гісторыя не ўзгадала. Ну, я бы сказал, что правоабаронцами были тады, у гэтай, в межах гэтай аналогии, правоабаронцами, напэўна, были евангелисты, якія информацию про гэты выпадок распаўсюдзілі у межах гэтай державы. Ну, так. А вось еще меня цікавіць, як правоабаронцы дзейнічаюць за мяжой, і ці прислухоўваецца да іх держава? І чым адрозніваецца дзейнасць беларускіх правоабаронцаў ад дзейнасці правоабаронцаў, якія ў Еўропе працуюць? Ведаеце, умовы працы праваабаронцаў, канешне, моцна залежаць ад таго рэгіёну, якім яны працуюць. Калі я вось быў на апошнім кангрэсе Міжнароднай федэрацыі правоў чалавека, FIDH, які праходзіў зараз у Стамбуле, кожны кангрэс пачынаецца з хвіліны маўчання ў памяць пра нашых калегаў, якія загінулі менавіта за сваю праваабарончую дзейнасць у самых розных краінах, краінах Афрыкі, Паўднёвай Амерыкі, Азіі. І гэтыя людзі сапраўды рызыкавалі сваім жыццём
в вельми складаных умовах, в умовах вельми часто этничных конфликтов, войсковых конфликтов, набараняющие людей, их право на жыццё найперш. Тому, конечно, все зависит от того, где працуют организации, где працуют правоборонцы. В Европе, напевно, таких проблем менее, хотя так само, коли узгадать период балканских войн, який отбывался в 90-х годах. В Европе это так само, там была связана деятельность правоборонцев с пытаниями этничных геноцидов, например. И, в принципе, в этом хиба и розница. Я завсёды кажу, что розница помеж демократичными правовыми краинами только в том, что там есть махчимость, саправды, оборонить правы людей на национальном уровне. Ось. И, конечно, уровень порушения права там інший. Там не идет говорка про злочинство геноцида, типа, например, про позасудовые казни. Но это не значит, что в Украинах Западной Европы в Соединенных Штатах нема проблем с катаваниями, с превышениями своих полномочий полиции, альбо порушение свободы мирного ассоциации. Але повторюся, на то национальные механизмы и створяются в Украинах, как они действительно могли стоять на обороне прав своих граждан. Вот в этом есть великая разница. Правоборонцы существуют во всем свете, и рух у обороны прав человека – это всесветный рух. Выникает это с того, что декларация прав человека есть универсальным документом. Незалежно от того, добро ставится держава до прав человека, кепска, хочет она выполнять права человека, или не хочет, люди в этой стране имеют право апеллировать до ААНовской декларации по правам человека, потому что она универсальная, всеогульная. У той же час можно сказать, что у свете зараз не засталось державу, которые цалком отмовляли правы человека, как такие. Навод те державы, где ситуация с правами человека вельми кепская, у своих конституциях, те, доучившись до ААН, признают, что правы человека есть и что это есть каштовность. Тому правы человека обороняются во всем свете. И больше за то, я бы сказал, подтримал бы то, что сказал Валентин, нема державы, где ситуация с правами человека такая, что яны увогуле не порушаются. Коли некая держава каже, знаете, на нашей территории правы человека не порушаются, это лепшая предмета того, что с правами человека в этой стране есть, принамсі, певные пытания. А что дотычить умову для деятельности, яны, конечно, вельми розные, в зависимости от региона и узровня обороненности правов человека, правов громадянина на узровне державных институций. Там, где есть державные механизмы обороны правов человека, деятельность правооборонцев, звычайно, скировывается у бок распавсюда каштовности у правов человека сирот широких масс населения. Мы вельми часто сутыкаемся с тем, что правооборонцы, например, в Европе, в некоторых других странах, яны концентрируют свою деятельность не на юридичной обороне индивида от державной улады, а на распавсюде, например, идею толерантности, недискриминации сирот больше широких колу населения. На мой погляд, это достаточно логично. У тех стран, где права человека не оборонены на державном уровне, где держава вельми мощно их порушает, и это есть державной сведомой политикой, правооборонцы в первую очередь занимаются тем, что обороняют индивида в этом конфликте с державой. Они занимаются стратегическими тяжбами, и они потребуют выполнения того, что зафиксировано в правовых документах, в том числе международных. Там же, где державная политика, скажем так, щиро скированная на то, как права человека выполнять, миссия правооборонцев робится более широкой. И она скированная на то, как распространить идеи человеческой родности, человеческой ровности, поваги до человеческой годности, идеи недискриминации. Распространить их не только на державные институты, а и на более широкое коло субъектов, на коммерческий сектор, например, на громадство в целом. Якое так само може створати умови, які сприяють, наприклад, дискримінації, незалежно від державної політики. Ось. Ну, Білорусь у цьому сенсі, безумовно, знаходиться у першій стадії. У нас треба домогтися такої юридичного виконання прав чоловіка. У принципі, ми ось недавно з норвежськими колегами дискутували на цю тему, отрималася така дискусія. Мені в Білорусі зараз вельми важливо, як міліціянт, який мене затримував, просто мене не збивав, не тримав більш визначеного законом терміна за кратами, а коли тримає, то як він потребував, як він накеровував мою справу на розгляд прокурора чи судді.
мне треба домагчыся юрыдычнага выканання маіх правоў. А што пры гэтым міліцыян думае? Ці шчыра ён гэтым перакананы? Ці ён паважае маю чалавечую годнасць? Ці ён проста робіць гэта таму, што прававыя нормы гэтага патрабуюць? Мне на дадзены момант не так важна, таму што я ведаю, што ў Беларусі і катаванні за кратамі ёсць рызыка, і ёсць рызыка таго, што ці трымаць за кратамі будуць дольш вызначанага тэрміну. Калі ж у Беларусі ў гэтым сэнсе будзе дасягнуты прагрэс, калі не будзе катаванняў, не будзе зневажальнага выходжання затрыманымі, калі затрыманыя будуць сапраўды карыстацца тымі гарантамі, якія ў законе зафіксаваныя, тады паўстане ўжо пытанне выхаваўчага гэтага складніка ў праваабарончым руху, каб міліцыянт не толькі выконваў тое, што яму прадпісана, але і цвярозы разумеў, чаму гэта яму прадпісана, што ён не збівае затрыманымі не таму, што вот патрабуюць закона, так бы ён бы зараз бы разабраўся, а каб ён паважаў чалавечую годнасць затрыманага не толькі юрыдычна, але і на падставе сваіх перакананняў. І ў гэтым кантэксце вельмі важна казаць пра падтрыманне тых міжнародных стандартаў галіне правоў чалавека, якія існуюць. І гэта важна не толькі для Беларусі. Гэта важна, в прынцыпе, для ўсіх краінаў, канешне. Вось, але калі вяртацца да сітуацыі ў Беларусі, так, канешне, вялікая праблема з выкананнем міжнародных абавязацельстваў, якія былі ўзятыя Беларусю, уласна кажучы, па сваёй ініцыятыве, я маю на ўвазе абавязацельствы па выкананню міжнароднага пакта ў грамадзянскіх палітычных правах, іншых дакументаў ООН галіне правоў чалавека. І менавіта выкананне вось гэтых стандартаў у цэлую шэрагу правоў, буйства свабоды асацыяцыі, свабода мірных сходаў, справядлівага суда. Таму мне здаецца, што, канешне, вельмі важна дамагацца і падтрымкі вось гэтых вось стандартаў міжнародных у галіне правоў чалавека. Валік узгадаў вельмі важны момант міжнародных стандартаў і вельмі важна ўсведамляць, што стандарты грамадзянскіх і палітычных правоў, яны таксама універсальныя для ўсяго свету. Аднолькавая мерка гэтых стандартаў у галіне свабоды слова, свабоды веравызнання, права на справядлівы суд ёсць і для дэмакратычных краін, для недэмакратычных, для краін розных культур. У адрозненні, напрыклад, ад сацыяльных, эканамічных і культурных правоў, якія маюць спецыфіку выканання ў кожнай канкрэтнай краіне, ну проста таму, што гэта правы, часам іх называюць, гэта правы, на якія патрэбныя грошы. Права на годны ўзровень жыцця і пастаяннае яго павелічэнне па-рознаму выконваецца ў бедных і ў заможных краінах. То есть гэта такія мэты, якія ставяцца перад дзяржавай, якія яна можа дасягаць у межах тых рэсурсаў, якія ў дзяржавы ёсць. Але ў пытанні, напрыклад, свабоды слова, свабоды веравызнання, свабоды асацыяцыі, дзяржава не можа спасылацца, што ведаеце, у мяне няма грошай, каб забяспечыць свабоду слова. Не. Ці на культурныя асаблівасці, калі ван чуеш пра культурныя асаблівасці і свой шлях да дэмакратыі, звычайна гэта гаворыць прадстаўнікі тых краінаў, дзе ёсць вялікія праблемы і з правамі чалавека, і з дэмакратыяй. Гэта Кітай, альбо Іран, альбо некія іншыя краіны. І, на жаль, адны з апошніх выступаў якраз такі прадстаўніка Беларусі, ван, таксама былі зробленыя ў гэтым ключе. І апошняя, адна з апошніх працаў Макея таксама, в прынцыпе, прапагандавала ідэю рознага гістарычнага шляху Беларусі і рознага шляху да дэмакратыі і разумення правоў чалавека. Хаця я абсалютна шчыра перакананы, што грамадзянскія палітычныя правы носяць універсальны характар. І альбо яны выконваюцца дзяржавай, альбо не выконваюцца. Вот і вся розніца. Культурныя асаблівасці, спасылкі на культурныя асаблівасці, як падставы для таго, каб не выконваць правы чалавека, гэта, на мой погляд, зараз самая актуальная спрэчка па правах чалавека. Гэта такі францір, на якім адбываецца развіццё правоў чалавека. Таму што не заўжды дзяржавы гэта робяць не шчыра. Дзяржавы часам свядома, шчыра спрабуюць давесці, што да, у нас ёсць культурныя асаблівасці, і гэта не ёсць такая лабавая адмова ад таго, каб выконваць правы чалавека, а логіка прыкладна такая, што мы паважаем правы чалавека, сярод правоў ёсць права на культурныя асаблівасці, дык давайце і вы таксама дазваляйце нам мець нашы культурныя асаблівасці. Гэта ёсць такі релятывізм, культурны релятывізм у разуменні правоў чалавека. Але няма такой культурнай асаблівасці, каб катаваць людзей. Ні в адной культуры забойства невінаватага не будзе з'яўляцца культурнай традыцыі. І таму вельмі важна таксама прыгадваць, як распрацоўваліся дакументы па правах чалавека.
у распрацовки прымалі ўдзел прадстаўнікі ўсіх культур. І прадстаўнікі Беларусі таксама прымалі ўдзел у гэтым, прадстаўнікі ісламскай, будзійскай культуры таксама. Менавіта таму дэкларацыя называецца універсальнай. А спасылкі на культурную асаблівасць для таго, каб абгрунтаваць де-факто адмову ад выканання правоў чалавека. Альбо забарону якой-небудзь дэманстрацыі, ці, напрыклад, пасыл то, што мы зараз знаходзімся ў пераходным перыядзе, таму ў нас не будзе змяняемасці ўлады. То есть у нас, напрыклад, адзін той жа чалавек кіруе 10 гадоў. Ну, это у нас такая нацыянальная свая асаблівасць. Мы ў пераходным перыядзе, разумееце? Вось, таму, канешне, гэтыя спрэчкі зараз вядуцца актыўна. Мы зноўку назіраем працэсы на постсавецкай прасторы пэўнага супрацьпастаўлення сябе заходняй цывілізацыі. Мы зноўку самая чытаючая нацыя, мы зноўку самая духоўная. Захад у нас зноўку знаходзіцца ў чарговы раз у маральным глыбокім крызісе. Ну, як пра гэта зараз з высокіх трыбунаў гаворыцца. На маёй памяці ён у глыбокім крызісе знаходзіцца яшчэ. З часоў Шпенглера. Ну, прынамсі, то, што я памятаю з савецкай школы 80-х, он загнівал ўсё час. Захад і мая навазе. Таму вось гэтыя спрэчкі вядуцца, і гэта, канешне, адбіваецца там ліку і на падыходаў да пытання правоў чалавека, забароны дэманстрацыі, прыняцця нейкіх законаў. Ты ж у расійскія законы апошнія, якія выклікалі вялікую крытыку, пры тым, што Расія з'яўляецца сябрам Рады Еўропы, мае на ўвазе аб забароне прапаганды гомосексуалізму, якая забараняе дэманстрацыі, напрыклад, ЛГБТ-актывістаў. Ось, хаця ёсць ж дапушчальныя абмежаванні і ў дэкларацыі еўрапейскае права чалавека датычных свабодных мірных сходаў і так далей. Вельмі часта гэта абгрунтоўваецца нацыянальнымі і культурніцкімі асаблівасцямі нейкімі. И отрымливается в контексте нашего пытания, специфика деятельности правооборонцев вызначается спецификой стану правоў человека у этой конкретной державе. Поважает держава правы человека, альбо не поважает. Ці есть сапраўды некие элементы, якія незалежные державы у сферы культуры, якія погражают правам человека. Часам такое здараецца. Часам держава кажа, ну вот мы прыняли закон про адукацыю, жанчыны і мужчын роўныя доступ да адукацыі, але в універсітэтах мы не можам сустрэць жанчыны, таму што само грамадства абмяжоўвае жанчын у атрыманні вышэйшай адукацыі праз распаўсюд пэўных культурных стандартаў. І культурныя асаблівасці, яны сапраўды ёсць. Яны сапраўды ёсць на ўзроўні выканання правоў чалавека, але яны не могуць служыць падставай для таго, каб дзяржава сцвярджала, а мы правы чалавека выконваць не будзем. Калі ў краіне з пэўных культурных традыцыйных момантаў існуе элементы рабства, дзяржава не можа сказаць, што, знаеце, у нас ёсць культурныя асаблівасці. Яна павінна змагацца з гэтымі элементамі. І ў гэтым сэнсе дзейнасць правабаронцаў, канешне, адбываецца ў тым кантэксце, у якім знаходзіцца дадзенае грамадства, не толькі дзяржава, але і грамадства ў цэлым. Чаму афіцыйная прапаганда нашых дзяржаўных СМІ скіраваная на тое, што правабаронцы гэта некія ворагі? Что это некие дрэнные люди. Мне падаецца, что это звязано с агульным контекстом политическим, який існуе в нашей стране, и в принципе отсутностью як таковой публичной политики конкурентной, коли урад, парламент формуется в выніку конкуренции разных политических сил, коли в Украине есть политический плюрализм, коли громадство, люди выбирают себе владу, заходячи с тем, з тых пазіцый, прадстаўленых палітычнымі партыямі, якія ім больш падабаюцца. Вось, і ва ўмовах, калі в прынцыпе краіна ўсё больш і больш нагадвае краіну пабедзіўшага сацыялізму, то натуральна людзі, якія крытыкуюць урад, якія распаўсюджваюць інфармацыю аб парушэннях правоў чалавека, яны не патрапляюць у гэты кантэкст пабедзіўшага сацыялізму, калі всім гражданам забяспечана абарона іх правоў і, в прынцыпе, ніякіх парушэнняў правоў чалавека ў такой краіне быць не можа. Таму, канешне, усе яны з'яўляюцца агентамі ўплыву пятай калоны, мэтай якой разбурэння вось гэтага вот ладу, які да, в гэтай краіне існуе. Хаця, безумоўна, асноўная задача правабарончых арганізацый і ў Беларусі гэта стварэнне тых правовых практык і законаў, пры якіх нашы грамадзяне маглі б рэалізаваць тыя правы, якія ім гарантаваныя Канстытуцыяй, якія ім гарантаваныя тымі міжнароднымі актамі ў галіне правоў чалавека, якія Беларусь сама ратыфікавала і ўзяла па іх абавязацельствы. Вось, в прынцыпе, і ўсё.
Гэта адбываецца з прычыны таго, што праваабаронцы сапраўды з'яўляюцца палітычнымі апанентамі дзеючага ў Беларусі аўтарытарнага рэжыма такой несмяняльнай персаналісцкай улады, адзінаасобнай улады. Праваабаронцы ў сваёй дзейнасці выкарыстоўваюць розныя інстытуты, розныя механізмы, розныя метады дзейнасці. У дзяржавах, дзе ёсць прававыя механізмы, праваабаронцы збольшага імі і карыстаюцца. У дзяржавах, дзе ёсць, як Валентин справедліва адзначыў, механізмы палітычнага плюралізму, праваабаронцы таксама звяртаюцца да палітычнай апазіцыі, і палітычная апазіцыя выкарыстоўвае тэмы, датычныя правоў чалавека, каб прыйсці да ўлады, змяніць сітуацыю, і праваабаронцы гэтым задаволеныя. У Беларусі пры адсутнасці правой дзяржавы, пры адсутнасці палітычнага плюралізму, пры абмежаванасці адукацыйнай праваабарончай дзейнасці, дзейнасць праваабаронцаў канцэнтруецца менавіта ў рэчышчы палітычным, знешнім палітычным. Праваабаронцы выкарыстоўваюць міжнародныя інстытуты, лабіююць праваабарончую тэматыку на ўзроўні міжнародным, ну і аказваюць палітычны тыск на палітычны ціск на беларускія ўлады, каб дамагчыся выканання правоў чалавека. І аб'ектыўна яны робяцца для вось гэтага аўтарытарнага рэжыма палітычным апанентам, прычым вельмі моцным, таму што за кожным праваабаронцам унутры Беларусі стаіць моцны сусветны праваабарончы рух, забяспечаны міжнароднымі інстытутамі, міжнароднымі механізмамі і забяспечаны сілай Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якая пры ўсёй складанасці аанаўскіх механізмаў, яна ўсё ж такі мае праваабарончы складнік у сваёй дзейнасці. І зараз менавіта праз гэта ўлады і імкнуцца намаляваць праваабаронцаў як агентаў знешніх сілаў, ну пытанне якіх знешніх сілаў? Усяго чалавецтва, якое сфармавала Арганізацыю Аб'яднаных Нацый і вызначыла тыя парадкі, якія ва ўсім свеце павінны панаваць. Калі мы не прызнаем праваабарончы рух, не прызнаем тыя каштоўнасці, якія праваабарончы рух транслюе, то это лагічна павінна ўспрымацца як непрыняцце агульначалавечых стандартаў жыцця. То есть это тое, што прынята называць краінай ізгоі. То есть тыя, якія не прызнаюць усеагульных стандартаў жыцця. Ні адна краіна не хоча быць краінам ізгоем. Таму і беларускі рэжым праводзіць такую непаслядоўную дваістую палітыку ў дачыненні да праваабарончай тэматыкі. З аднаго боку, ўнутры краіны праваабаронцы пераследуюцца, няма магчымасці зарэгістраваць новыя праваабарончыя арганізацыі. Праваабаронца, кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Беляцкі знаходзіцца за кратамі. Многія актывісты падлягаюць пераследу. З іншага боку, нашы ўлады спрабуюць скарыстаць таксама аанаўскія інстытуты дзеля таго, каб прадэманстраваць адсутнасць правоў чалавека ў іншых краінах, у краінах дэмакратычных, дзе, у адрозненні ад Беларусі, тэмы правоў чалавека адкрыта дыскутуюцца, парушэнні правоў чалавека робіцца прадметам не толькі ўвагі грамадскасці і медыя, але робіцца прадметам таксама палітычнай дзейнасці апазіцыі, таму што некаторыя палітычныя сілы імкнуцца скарыстаць тэмы абароны правоў чалавека дзеля таго, каб прыйсці да ўлады ў тых краінах. А беларускі рэжым гэта проста выкарыстоўвае, спрабуе паказаць. Глядзіце, правы чалавека парушаюцца паўсюль, а ў нас такіх парушэнняў няма. Дык гэта азначае, што ва ўсім свеце працуюць механізмы, як парушаныя правы выявіць і абараніць, аднавіць парушаныя правы публічна. А ў Беларусі такіх механізмаў няма. І пры гэтым беларускія ўлады вельмі часта абвінавачваюць краіны Еўразвяза і іншыя краіны ва ўмяшальніцтва ўнутраніх справ Рэспублікі Беларусь. То есть яны ўвесь час падкрэсліваюць, што гэтае пытанне з'яўляецца ўнутранай справай Рэспублікі Беларусь. Адпаведна, праваабаронцы, якія апелююць да міжнародных арганізацый, дапамагаюць такому ўмяшальніцтву. Таму, канешне, яны ў вачах дзяржавы з'яўляюцца вось такімі вось ворагамі. Але я б сказаў, што беларускія ўлады самі прызнаюць тое, што правы чалавека гэта не з'яўляецца ўнутранай справай краінаў. Хаця б згадаць даклад беларускага міністэрства замежных справ аб сітуацыі з правамі чалавека ў краінах Еўразвяза, ЗША і Канады, дзе яны сабралі некую інфармацыю, у асноўным з адкрытых крыніцаў, саміх жа праваабаронцаў гэтых краінаў вельмі часта, аб парушэнню правоў чалавека, якія, можа быць, і мелі месца, а можа быць, і не мелі месца, не суць важна. Важна тое, што беларускі МЗС ўсё ж такі лічыць, што гэтае пытанне не з'яўляецца пытанне ўнутраніх справаў гэтых краінаў. Таму, адпаведна, я так думаю, што яны павінны бы разумець і ўзаемнасць у гэтым пытанні.
Ну, пералікваюць гэтых рытарычных тэзаў, якія краіны, дзе кепская сітуацыя з правамі чалавека выкарыстоўваюць, ён дастаткова абмежаваны і выкарыстоўваецца ўсімі дзяржавамі. Гэта аргументы і пра культурную разнастайнасць, культурныя асаблівасці. І вось гэты аргумент «А суддзі хто?» Но ніводзін з гэтых аргументаў не можа ўспрымацца як сапраўды юрыдычнае абгрунтаванне нейкай дзяржаўнай палітыкі ў сваёй краіне. Аргументы «Суддзі хто?» часта высовваюць тыя нацыі, тыя дзяржавы, якія сапраўды маюць сур'ёзныя праблемы з правамі чалавека. Насамрэч гэта хутчэй сродак палітычнай абароны, а не нейкае абгрунтаванне нейкай палітыкі ў сферы правоў чалавека. Сапраўды, міжнародная палітыка з'ява складаная, і вельмі часта тэмы правоў чалавека выкарыстоўваюцца як частка больш шырокага палітычнага кантэксту. На жаль, магу сказаць, што правы чалавека зараз у свеце не робяцца асноўнай дамінантай для міжнароднай палітыкі. Ваенныя, эканамічныя, геастратэгічныя інтарэсы, яны кіруюць дзяржавамі ў значна большай ступені. Мы, як праваабаронцы, імкнемся, каб правы чалавека от у спектры гэтых фактараў рабіліся самым важным, самым асноўным, самым моцным фактарам. Для гэтага ёсць пляцоўкі ААН. Ну, мы павінны разумець, што гэта толькі частка гэтых фактараў. Ёсць і больш важныя нашыя задачы імкнуцца, каб правы чалавека не пацярпелі ад дзейнасці іншых фактараў, напрыклад, калі нейкія вайсковыя інтарэсы правакуюць войны. Для правоў чалавека, якія, нягледзячы на тое, што яны з'яўляюцца універсальнымі, адсутнічаюць механізмы сілавога ўмяшальніцтва. Гэта вельмі важны момант, які трэба заўжды высоўваць у адказ на аргумент ўмяшальніцтва ва ўнутранай справы дзяржавы. Камітэт па правах чалавека, іншыя ААНаўскія інстытуцыі, все інстытуты па правах чалавека не маюць механізма прынуджэння дзяржавы да выканання тых нормаў, якія зафіксаваны ў міжнародных дакументах. Механізмы ёсць толькі палітычныя. І абарона ад гэтых механізмаў робіцца ў выглядзе вось гэтых палітычных філіпік у адказ на выкарыстанне гэтых механізмаў. Скажыце, калі ласка, што вы маглі праіць людзям, права якіх парушаюцца? Безумоўна, стратэгія абароны канкрэтнага пацярпелага ад парушэння правоў чалавека залежыць ад таго, якія фактары паўплывалі на тое, што гэты кейс, казус парушэння правоў чалавека паўстаў. Часам шмат чаго можна дабіцца ў межах нават беларускіх інстытутаў дзяржаўных, то есть скаргі ў вышэстаячай інстанцыі, зварот у суд, гэта тое, што ў некаторых выпадках дапамагае. Тут, канешне, не абысціся без дапамогі адвакатаў ці звароту ў праваабарончыя арганізацыі. Але вельмі часта, калі мы маем справу з парушэннем грамадзянскіх і палітычных правоў, калі гаворка вядзецца пра пераслед меншасцяў ці пра пераслед палітычных апанентаў дзеючага рэжыма, ці, напрыклад, пра злоўжыванне абмежаваннямі ў сферы правоў чалавека, калі, напрыклад, адмаўляецца ў праве на справядлівы суд, тады, канешне, трэба пры дапамозе нацыянальных праваабарончых грамадскіх арганізацыяў выносіць праблему на ўзровень міжнародных механізмаў. У нас ёсць магчымасць звяртацца ў камітэт па правах чалавека, а ў іншыя структуры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якія спецыялізуюцца на абароне асобных правоў чалавека, напрыклад, супраць дыскрымінацыі жанчын, супраць расавай дыскрымінацыі і гэтак далей. І прымушаць рабіць вось гэты выпадак парушэння правоў чалавека сродкам для змянення сітуацыі з правамі чалавека. Бо, канешне, ёсць шмат выпадкаў, калі правы чалавека парушаюцца. Роля праваабаронцаў не толькі ў тым, каб дапамагчы канкрэтнай ахвяры, але праз гэтую дапамогу канкрэтнаму чалавеку імкнуцца, каб уся гэтая прававая сітуацыя змянілася. В ідэале трэба дамагчыся альбо змянення правовай практыкі, каб, напрыклад, міліцыянты не збівалі затрыманых, каб, напрыклад, паведамлялі сваякам затрыманых пра факт затрымання, альбо каб інваліды мелі доступ у дзяржаўныя структуры, каб там была створана безбар'ерная среда. То есть праваабаронцы імкнуцца абараніць кожнага канкрэтнага чалавека і праз гэта змяніць всю правую практыку ў гэтай сферы. Што тут можна параіць? В принципе, выбар тут не надта вялікі. У нас в краіне ёсць нацыянальныя інстытуты, якія трэба выкарыстоўваць для абароны сваіх правоў, гэта суды, пракуратура, органы міліцыі.
Ось, ну і міжнародні механізми, які можна використовувати так само, як і як Комітет по правах чоловіка. Білорусь, на жаль, паза регіональної європейської системи оборони прав чоловіка. Мені сябри Ради Європи, Європейський суд по правах чоловіка в Страсбургу. На жаль, для наших громадян поки що нічого не можу зробити. Ну, я б пораю звертатися у правоохоронні організації, які існують в Білорусі, Білоруський Хельсінський комітет «Весна», ще шерех правоохоронних організацій регіональних, ось, звертатися по допомогу до адвокатів і обороняти себе на тих інституціях, які призвані обороняти права чоловіка. Це суди найперше. Ну, конечно, все залежится не от конкретной некой справы и от ситуации, связанной с этим фактом порушения. Ну и так само очень важную часто роль играет голосность вокруг этой справы. То есть в некоторых выпадках может быть и не, а в некоторых выпадках она может сыграть певную роль, когда про это становится ведомо, когда про это пишут, когда про это говорят. Ну і, звісно, можна порадити активно боронити свої права самим людям, які сутикаються з порушенням прав чоловіка. Тому що правоохоронний рух він не береться з повітря, він не привозиться сюди на ніяких заміжних самолітах. Він з'являється тоді, коли в країні є люди, які самі готові боронити свої права. Всі сучасні білоруські правоохоронні організації з'явилися з того, що була ніяка група людей, які обороняли, в першу чергу, свої права. І коли вони це роблять поспіхово, ефективно, у них є стала можливість переутворитися у правоохоронну організацію, обороняти права більш широкого кола людей. Я би сказав так, що коли у Білорусі кожен чоловік буде боронити свої права індивідуально, раніше чи пізніше вони будуть робити це і колективно з іншими людьми, і ситуація з правами чоловіка в Білорусі значно поліпшиться. Ну що нам залишається ще додати? Бороніть свої права. І усього вам самого найліпшого.